120 конкурсных заявак у 2026 годзе супраць 55 у 25. Жаданне людзей зрабіць жыццё ў сваіх населеных пунктах асэнсаваным і зручным расце. Адсюль і актыўнасць жыхароў рэгіёна ў прасоўванні грамадзянскіх ініцыятыў. А яны розныя. Прапанаваныя праекты аформлены прыгожа і правільна. Гэта адна з умоў удзелу ў конкурсе. Сказваецца і праходжанне кіраўнікамі ініцыятыўных груп школы рэгіянальнага развіцця, дзе вучаць, як вызначыць актуальны накірунак, якім чынам напісаць праект. Не проста давесці яго да конкурснага разгляду, а зрабіць патэнцыяльным пераможцам, што атрымае фінансавую падтрымку на рэалізацыю. Вёска Заліп'е, што ўваходзіць у склад Урыцкага сельскага савета, невялікая. Налічвае каля 360 чалавек, але яе жыхары вырашылі адысці ад спажывецкага стаўлення да жыцця, актыўна праяўляюць свае здольнасці і магчымасці для вырашэння пытанняў мясцовага значэння. У мінулым годзе прапанавалі ўвасобіць у жыццё вельмі важны праект памяці. В 1943 году немецкие оккупанты расстреляли 16 местных жителей, это уже установлено прокуратурой. Среди них были и дети в возрасте от 8 до 12 лет, 5 детей. Чем они провинились? Когда проходили раскопки, мы проводили экскурсии. Мы рассказывали о том, что произошло здесь в 1943 году. Ну и, конечно же, я думаю, мы и продолжим дальше, но уже приводить будем к памятному знаку и дальше вести вот эту разъяснительную работу. Заявку на конкурс грамадзянскіх ініцыятыў ад Урыцкага сельскага савета накіравалі яшчэ напрыканцы мінулага года, але першыя работы распачалі тут, не дачакаўшыся вынікаў. Маўляў, у любым выпадку задуманае ажыццявім, бо гэта вельмі важна для кожнага месціча. І вось стала вядома, праект «Рэха вайны. Захаваем памяць разам» у ліку пераможцаў. Месцу памяці, дапоўненаму інфармацыйнымі стэндамі і зоне адпачынку каля адноўленага возера ў Заліп'і быць. Як і яшчэ 32 ідэям, аўтары якіх сталі пераможцамі конкурснага адбору ў 2026 годзе.